Надвор'е в аўторак 27 чэрвеня. Увага, аранжавы ўзровень небяспекі. У бліжэйшыя дні на большай частцы тэрыторыі краіны чакаецца павышэнне тэмпературы па поўдні да 36 цяпла. Узмацненне ветру парывамі да 15-20 метраў за секунду. У Брэсце ўначы плюс 12, магчымы кароткачасовы дождж, удзень плюс 25, без істотных ападкаў. У Гродні ў начныя гадзіны плюс 10, днём плюс 22, істотных ападкаў не прагназуецца. У Віцебску ўначы плюс 9, без ападкаў, удзень плюс 20, кароткачасовы дождж. У Магілёве ўначныя гадзіны плюс 10 градусаў, магчымы невялікі дождж, днём без істотных ападкаў і да плюс 22. У Гомелі ноччу плюс 12, верагодныя ападкі і навальніца, днём да плюс 24. У Мінску ноччу плюс 10, кароткачасовы дождж, удзень да плюс 22, днём ападкаў не прагназуецца. У найбліжэйшыя дні ў сталіцы ў сераду да 27, без істотных ападкаў, у чацвер да плюс 32, кароткачасовыя дажджы, магчыма навальніца. У суседніх з намі сталіцах Масква плюс 21, Кіеў плюс 25, Вільнюс плюс 19, Варшава 25 градусаў. Надвор'е ў заходняй Еўропе. Вена плюс 33, Берлін да 20 цяпла, Парыж плюс 25, Лондон плюс 20, Рым 34 градусы вышэй за нуль.